Гомельскому областному радио 80 год. Говорить Гомель. У эфире программа Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном я, автор и ведущий Михаил Болсун. Сёлетней весной мы отзначим сумный юбилей – 20-годие с дня катастрофы на Чернобыльской АЭС. Дата 26 красавіка 1986 года стала своеасаблівай мяжой, якая падзяліла гісторыю в области на дачарнобыльскі і пасля-чарнобыльскі перыяды. Гэта бяда ўварвалася в наше жыццё настолькі нечакана і маштабна, што на першым часе выклікала нейкую няпэўнасць і нават разгубленасць. Адсутнасць або скупасць інфармацыі параджалі шмат пытанняў і чутак. Цярпелі ад інфармацыйнага голаду ў першыя дні і мы, радыёжурналісты. Памятаю, мне давялося дзяжурыць суткі у тэлерадыёкамітэце напярэдадні першамайскага свята у тым жа годзе. Нумар нашага тэлефона і дзяжурнага па абкаму партыі быў загадзя надрукаваны ў Гомельскай праўдзе. І вось недзе о 10 гадзіне вечара раздаецца тэлефонны званок. Усхваляваным голасам жанчына гаворыць: «Мы з Чарнобыля прыехалі да сястры. У мяне 2 дзяцей. В якую школу тут ім хадзіць на заняткі?» Што я мог адказаць, калі на той час аб катастрофе на атамнай станцыі сам толкам нічога не ведаў? Параіў жанчыне звярнуцца да дзяжурнага ў абкаме. Хоць аператыўным вырашэнні пытання там таксама не быў упэўнены. Тыя, ды і шэраг наступных сутак запомніў на ўсё жыццё. Тэлерадыёкамітэт нагадваў нейкі рэвалюцыйны штаб. 3 спецыяльна выдзеленыя для прыёму пытанняў тэлефоны не змаўкалі. Супрацоўнікі прымалі пытанні кругласутачна. Яны былі самыя розныя, ад наіўнага, ці пашкодзіць радыяцыя праколу вушэй для завушніц, да самых сур'ёзных і маштабных, як перасяленне людзей. Тады мы яшчэ раз пераканаліся, якую сілу мае эфірнае слова і якой папулярнасцю карыстаецца радыё. Толькі за першыя 3 дні прынялі больш за 1000 пытанняў. Усе яны аператыўна былі згрупаваны па тэматыцы і выкарыстаны ў перадачы аб тым, што хвалюе. У ёй прынялі ўдзел доктар медыцынскіх навук, загадчык лабараторыі радыеактыўнай гігіены Інстытута біяфізікі Міністэрства аховы здароўя былога Саюза, член Нацыянальнай камісіі па радыеалагічнай ахове Кніжнікаў, які ў тыя дні знаходзіўся на Гомельшчыне, а таксама тагачасны загадчык аддзела аховы здароўя аблвыканкама Рамановскі, галоўны радыёлаг Тураева. Па просьбе насельніцтва гэтая перадача тройчы паказвалася па абласным тэлебачанні, перадавалася па нашым радыё. Хоць скажу шчыра, хоць не кожная інфармацыя тады ішла в эфір, знаходзіліся перастрахоўшчыкі. Пасля катастрофы на АЭС з 30-кіламетровай зоны ад яе у нашай вобласці аператыўна былі вывезены дзеці ў піянерскія лагеры. Я падрыхтаваў аб гэтым матэрыял, які прагучаў па абласным радыё. Але калі яго прапанаваў калегам з Мінска, там кіраўніцтва доўга ўзгадняла, раілася, і нарэшце мне сказалі: навошта палохаць жыхароў рэспублікі. Спрэчнымі, а часам і наіўнымі былі некаторыя вывады і рэкамендацыі. Вось вытрымкі з аднаго афіцыйнага паведамлення, якое прагучала па радыё ў маі 1986 года. Цяпер на тэрыторыі беларускай украінскай ССР узровень радыяцыі не перавышае норм радыяцыйнай бяспекі. Ён не з'яўляецца небяспечным для здароўя. І тут жа: не трэба без неабходнасці выязджаць на прыроду, неабходна больш прымаць вадкасці. Перад ужываннем у ежу гародніны фрукты трэба мыць. За апошнія суткі абстаноўка ва ўсіх раёнах вобласці значна палепшылася. Як кажуць, і грэшна, і смешна. Але дзеля справядлівасці трэба сказаць, што з першых ужо дзён рабілася многае па ліквідацыі наступстваў катастрофы.
Такога масавага выезду дзяцей, напрыклад, з нашай вобласці, як летам 1986 года, раней не было. Вядома, бацькі хваляваліся, як яны там. Кіраўніцтва і журналісты тэлерадыёкамітэта правялі вялікую арганізацыйную работу. І тады добраахвотнымі памочнікамі ў асвятленні гэтага важнага пытання сталі нашы калегі ажно з 29 камітэтаў па тэлебачанні, радыёвяшчанні, Прыбалтыкі, Расійскай Федэрацыі, Украіны. Амаль кожны дзень у інфармацыйных выпусках гучалі іх рэпартажы. Нават цяжка было знайсці словы, каб перадаць удзячнасць бацькоў за добрыя весткі пра іх дзяцей, за тое, што яны мелі магчымасць чуць іх галасы. Яшчэ адзін штрых. У сувязі з аварыяй журналісты нашага радыё значна актывізавалі работу з пазаштатнымі аўтарамі і перш за ўсё з найбольш забруджаных раёнаў. Аператыўную змястоўную інфармацыю мы пастаянна атрымлівалі ад Сакуна і Босак з Хвойнікаў, Анісенкі з Брагіна, Новікава і Вербавікова з Нароўлі, прычым па самых розных аспектах чарнобыльскай тэматыкі. Расказ аб асвятленні іх на абласным радыё мы працягнем у наступных перадачах. А на сёння наш час вычарпаны. Як заўсёды, чакаем вашых водгукаў, парад, заўваг. Пішыце на адрас 246 050 Гомель, Пушкіна 8 або тэлефануйце 77 61 16 ці 777 200. Я ж, Михаил Болсон, на гэтым развітваюся з вами. Міру і добра вам, шановныя. До новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радио 80 год.